Але вы назвалі ўсё гэта, цытую, міфам, фейкам і туфтой. Трэба не пераймацца. Таму што ім да лямпачкі ўсё ці як? Менталітэт, псіхіка, жаданне і ўменне жыць сённяшнім днём, атрымоўваць задаволенне ад кожнага дня. Ці магчыма гэты рэцэпт міжнаморскага шчасця перанесці на ўмовы, напрыклад, Беларусі? Незадаволена вельмі шмат чым, і тым, што ўсё марудна, і тым, што ўсё брудна, і тым, што непарадачак. З віна ніхто не робіць культа, яго проста п'юць і ўсё. Куды коціцца свет? Прывітанне, гэта падкаст «Куды коціцца свет». Мяне завуць Дмітрый Гурневіч. Сёння мы пагаворым пра сакрэт міжземнаморскага доўгалецця і шчасця паводле гішпанскага рэцэпту. Дапаможа нам у гэтым разабрацца мой сённяшні госць Павел Кірылёнак. Вітаю, Павел. Добрый дзень, вітаю. Павел, беларус па нараджэнні, чэх па пашпарце, каталонец па перакананнях, як ён сам пра сябе кажа, і гід па Барселоне, і сёння будзеце нас вадзіць па завулках гішпанскага шчасця, у тым ліку і каталонскага. Я хацеў, Павел, запытацца ў вас, 83 гады жывуць у сярэднім, грамадзяне Гішпаніі, так это назовем. Гэта вельмі высокі паказнік, часам нават самы вялікі ў Еўропе. І кажуць пра розныя рэцэпты. Я вот паглядзеў розныя кампаніі, там сусветны эканамічны форум у Давосе піша пра тое, што гэта праз дыету міжземнаморскую, праз добрую сістэму аховы здароўя, праз тое, дайце мне падглядзець, пра тое, што людзі ўсё менш-менш кураць, там зніжаецца колькасць сардэчных розных сасудзістых захворванняў. Але вы нядаўна напісалі пост на Фейсбуку, які сабраў вельмі шмат лайкаў, дзе назвалі ўсё гэта, цытую, міфам, фейкам і туфтой. Патлумачце, калі ласка, як так сталася, што не гэтыя рэчы як бы вырашаюць пра доўгалецце і шчасце людзей ў Іспаніі? Ну, таму што гэта ўсё проста няправда. Таму што вось гэтая міжземнаморская дыета, як мы сабе яе ўяўляем, ну, яе проста не існуе насамрэч у міжземнамор'і, так? Бо чамусьці вось усе людзі там з поўначы ці там з усходу Еўропы яны думаюць, што вось гішпанцы яны ўсе тут выключна марскімі гадамі гадуюцца, там рыбай, зелянінай, гароднінай. Гэта ўсё няправда. Таму што звычайны рацыён звычайнага гішпанца паўсядзённы это прыблізна тое самае, што ядуць там на ўсходзе Еўропы ці на поўначы. Гэта вельмі шмат свініны, гэта вельмі шмат бульбы, гэта вельмі шмат хлеба. Хлеба, ну, напэўна, увогуле там больш, чым дзесьці яшчэ. П'юць у Гішпаніі, я зараз скажу менавіта пра Гішпанію, у асноўным піва. Вось гэта таксама невядомы факт, які проста адразу такім сюрпрызам падаецца, таму што Гішпанія насамрэч гэта паводле вырабніцтва віна, гэта адзін з лідараў у свеце, але па спажыванні гэта піўная краіна. Па спажыванні Гішпанія спажывае, ну, насамрэч нашмат больш піва, чым віна. Вось, то бок дыета абсалютна не адрозніваецца ад дыеты на поўначы ці на ўсходзе Еўропы. Вось, медыцынская сістэма, у мяне няма з ёй абсалютна ніякіх праблемаў, я не хачу на яе скардзіцца, але яна таксама, ну, нармальная, яна нічым не адрозніваецца ад астатніх там еўрапейскіх краінаў, напэўна. То бок, ну, я не бачу з гэтых фактараў, про якія мы традыцыйна думаем, што менавіта з-за іх ось людзі на міжземнамор'і столькі жывуць. Хацеў вот удакладніць. Вы кажаце пра тое, што гішпанцы, ну, практычна там не ядуць рыбу, або мала ядуць гэтай рыбы. Ну, я калі бываю ў Гішпаніі, а я вельмі люблю Гішпанію, я паўсюль бачу рыбу там. Я маю на ўвазе, яна прадаецца на рынку за нейкія танныя грошы ў параўнанні, напрыклад, з Чэхіяй, дзе я жыву. І я думаю, што ў большасці краін Еўропы яна даражэйшая проста сама па сабе. То есть тое, што мы бачым, гэта што, хлусня ці як? Ці яны прадаюць нам, а самі не ядуць? Турыстамі маю на ўвазе. Ну, не, ну як? Ну, прадаюць, канешне, прадаюць усё. Але колькі разоў на тыдзень ці нават на месяц сярэднестатыстычны гішпанец гэта ўсё спаўжывае. Вось гэта пытанне. Колькі вы рыбы на тыдзень спажываеце? Ну, можна раз ці два.
Ну, гэта не шмат. І гэта сярэдняя норма, скажем так. Наконт цаны таксама можна паспрачацца, таму што танная рыба – гэта тая ж самая рыба, якая ёсць і на поўначы, і яна не вельмі здаровая, бо гэта нейкі там ласось, які фермерскі, які выгадаваны, не дзікая рыба. Гэта нейкія там рыбы з фабрык. Дзікая рыба, якую ловяць, якую вось рыбакі ловяць тут на Міжземнамор'і, яна вельмі дарагая, яна абсолютно не танная. За вельмі рэдкімі выключэннямі, кшталту там сардзінак, анчоуса, вось гэтая танная рыба, яна вельмі палезная і вельмі танная. Але яе таксама зараз ужо ніхто шмат не спажывае. А розныя там крэветкі і іншыя рэчы, ну гэта насамрэч святочная ежа. Гэта, ну, можа раз у месяц падчас нейкага там асаблівага абеду ці вячэры, ці там на Новы год, на Раство, ну на такія, на каляды. Ну вы зараз мяне здзіўляеце, так мандарыны ў Савецкім Саюзе ці што? Ну, мандарыны, мандарыны не зусім так, мандарыны это просто зімнія. Ну, окей. Ну, справа ў тым, што насамрэч гэта ўсё крыху, ну, міф, справды. Так. Бо гэта ёсць, але гэта не значыць, што кожны дзень гэта і ядуць тут усе. Бо бульбы, насамрэч, гішпанцы ядуць, ну, магчыма, больш за беларусаў, і там за палякаў, ці за ірландцаў. Бо бульба просто, калі мы размаўляем там пра такую сапраўдную ежу сярэднестатыстычнага чалавека, гэта будзе, ну, бутерброд з омлетам з бульбой. То бок гэта яйка, бульба і хлеб. Вось гэта тыповая паўсядзённая гішпанская ежа. Як это, патата-тартія, як яна называецца? Так, тортilla de patatas, ад гэтага яшчэ робяць бокадилью. Так, бутерброды такія, сэндвічы сухія. А скажыце тады, калі вы кажаце, што ежа, ну, в прынцыпе, выглядае больш-менш прыблізна як беларуская, хаця я сказаў бы, што бульба, калі яна яшчэ з соусам, это яшчэ з маянезам, это яшчэ ў Іспаніі яна больш тлустая будзе. Тады якім чынам там можна жыць 83 гады, я маю на ўвазе Іспаніі, а ў Беларусі на гадоў 10 менш, калі не на 15? Ну, мужчын то, напэўна. Трэба не пераймацца. Менталітэт, псіхіка. Жаданне і ўменне пазбягаць стрэсу любым коштам абсалютна. Жаданне і ўменне жыць сённяшнім днём, атрымоўваць задаволенне ад кожнага дня, жыць так, каб не напружвацца, жыць так, каб не стрэсаваць, жыць так, каб нават калі ты працуеш, ты рабіў гэта так, каб ты меў гэтага таксама нейкае задавальненне. Ну вось так, гэта ўсё псіхалогія. Так, але як этаму навучыцца, калі глядзіце? Ну яны нараджаюцца таксама, як і беларусы. Я маю на ўвазе працэс той самы, жывуць на той самай зямлі. І таксама зараз мы бачылі Валенсію, там затаплівала, напрыклад, розныя сітуацыі, або там 45 градусаў дзе-небудзь у Марбеі, і людзі просто там сэрца становіцца ад таго, што вельмі спякотна. Но я маю на ўвазе, што стрэсавых імпульсаў, насамрэч, можа быць толькі сама, бо гэта там чым накарміць сям'ю, каб дзеці пайшлі бяспечна ў школу, вярнуліся. То што проста яны не пераймаюцца таму, што ім да лямпачкі ўсё ці як? Можна сказаць, усё да лямпачкі. То бок стрэсавыя выклікі ёсць, але ты не ўспрымаеш іх так гостра, як у іншых месцах. Як бы гэта высветліць? Ну ведаеце, што на абсолютно на тыя самыя выклікі і на то, што адбываецца, можна рэагаваць абсолютно па-іншаму. Ну, адзін чалавек, ён з-за нейкіх дробязяў будзе перажываць, пераймацца, будзе казаць, як усё дрэнна. А ў іншага ўсё горш, але ён на пазітыве пастаянна, ён шчаслівы, вясёлы. І у яго там усё дрэнна, але яму гэта не перашкаджае адчуваць сябе шчаслівым. Ведаеце, ёсць такі індекс адчування шчасця. Гэта я не памятаю, хто яго робіць, там, магчыма, нават ААН, але гэта індекс, калі вось людзей у розных часцінах свету пытаюцца, як вы сябе адчуваеце, наколькі шчаслівым вы сябе адчуваеце. Там ідзе шкала там ад 1 до 10. І вось самыя шчаслівыя краіны, дзе людзі найбольш шчасліва сябе адчуваюць. Гэта як не дзіўна, гэта самая бедная краіна Афрыкі. Там кошмар, там катастрофа, там жах, там просто войны, снід, диктатуры, там эпідемія розная, там люди жывуць там на $1 у дзень. Але яны паводле індекса шчасця,
яны нашмат шчаслівыя за большасць еўрапейцаў і асабліва за паўночных еўрапейцаў. Чаму гэта? Ну, тут ужо трэба нейкія сур'ёзныя праводзіць даследаванні. Моя версія, што, па-першае, гэта надвор'е, напэўна. Вось тут у Гішпаніі, яна чым адрозніваецца ад асноўнай Еўропы, ад астатняй Еўропы? Гэта 300 сонечных дзён у год. Гэта, вось паверьце, я калі прыехаў у Гішпанію, маё адчуванне жыцця адразу змянілася радыкальна, пры тым, што я не стаў там больш багатым ці больш здаровым. Але вось проста тое, што ты 300 дзён у годзе бачыш блакітнае неба і сонейка, это ўжо робіць цябе крышачку шчаслівым. Мяне прынамсі. Я думаю, што большасць людзей з гэтым пагодзіцца. Это вельмі моцны фактор. Это адзін з фактараў. Вось. І вось, магчыма, гэта далей адбіваецца на ўсім тваім успрыманні света. Ты проста пачынаеш разумець, што вось пазітыў ён вельмі важны і паводзіць сябе адпаведна. Угу. То есть это означает, что белорусам, например, не досягнуть это счастья испанское, потому что по натуральных причинах у нас будет засоды меньше солнечных дён. І по натуральных причинах, і ўвогуле паводле менталітэта, гэта вось такая таксама вельмі складаная рэч. Там хтосьці кажа, што ўвогуле гэтага не існуе ніякага менталітэта, але я яго вельмі люблю. Я лічу, што гэта абсолютно матэрыялістычная рэальная рэч. Это культурное асяроддзе, хутчэй, феномен культурны такі. Таксама, да. Гэта тое, як нас вучаць жыць і адносіцца да жыцця наша асяроддзе. Так. Беларусы, яны, у маім разуменні, гэта вельмі негатыўная нацыя. Гэта нацыя сумных людзей. Гэта нацыя людзей, якія сумныя, якія нічога добрага не чакаюць ад жыцця. І гэта вельмі адбіваецца потым і на здароўі, і на ўсім. Людзі міжземнамор'я ў гэтым сэнсе, там і іспанцы, усе астатнія, яны ў гэтым сэнсе поўная супрацьлегласць беларусаў, бо тут ты проста, ты весёлы, таму што, вось апрыёры, тебе ўсё добра. І то, што ёсць нейкія праблемы, там ты не ўспрымаеш гэта як нешта сур'ёзнае, ты проста пастаянна на пазітыве, вось гэта вельмі важна. А што тады з вашых назіранняў для гішпанца азначае шчасце? Вот калі мы кажам, што яны сябе шчаслівым лічаць, для розных людзей я даю гарантыю, што гэта все-таки рознае паняцце. Для аднаго это хаця б 5000 евро ў месяц заробак, добрая машына, дом. Но Гішпанія это не самая багатая краіна Европы. Для іспанца, напэўна, шчасце гэта менавіта вобраз жыцця. Гэта тое, як ты праводзіш сваё жыццё. Гэта людзі. Вот па-першае, гэта людзі. Гэта вельмі важны момант. Гішпанцы гэта вельмі сацыяльная надпіс, як усе міжземнаморскія народы. Для іх вось магчымасць мець вакол сабе людзей, мець з імі нейкія адносіны, пастаянна іх бачыць, размаўляць, гэта вельмі важна. Это вельмі важна. І вось гэта шчасце, гэта вельмі... Гэта яшчэ адзін фактар, я лічу, для даўгалецця, таму што, мне здаецца, нават ёсць нейкія даследаванні на гэты конт, што людзі, якія маюць больш высокі градус сацыялізацыі, яны жывуць даўжэй. Так, я ведаю, гэта, здаецца, брытанскае даследаванне, которое праводзілася не 100 гадоў, и люди, которые постоянно дбали про свои сувязі со сваякамі, с сябрамі, яны сапраўды пацверджаны, што жывуць даўжэй. Гэта просто, калі ў цябе нешта здараецца, нейкая непрыемная рэч, але побач ёсць людзі, з якімі ты можаш пра гэта празмаўляць, падзяліцца. Гэта такая тэрапія, табе потым не трэба хадзіць да тэрапеўта, бо ёсць вось сябры, ёсць людзі, якім ты можаш гэта расказаць, а яны тебе там праявяць нейкую эмпатыю да цябе, і ўсё, і праблема ўжо не будзе такой цяжкай, якой бы яна была, калі б ты гэта ў сябе трымаў. Гэта вельмі важна ў міжземнамор'і, таксама так. То бок вы, скажем так, не заўважаеце, каб людзі жылі, напрыклад, дзеля нейкіх такіх суперматэрыяльных бенефітаў, каб сэнс жыцця быў у працы, бо ёсць народы, як Японія, дзе лічыцца, што там сэнс жыцця это проста шмат працаваць, каб дбаць пра дабрабыт. Тут таксама трэба адразу сказаць, што Гішпанія гэта вялікая краіна, і гэта больш за то шматнацыянальная краіна.
И я не могу казаць тут за всю Іспанію адначасова, бо тыя каштоўнасці, якія ёсць і прыярытэты, напрыклад, тут у Каталоніі, яны адрозніваюцца ад таго, як жывуць людзі ў Андалусіі, напрыклад, ці там у краіне баскаў, ці ў Мадридзе, ў Кастыліі. Это крыху розныя менталітэты. Але, нейкае падабенства ёсць. І я скажу так, прыярытэт – гэта не толькі вось тыя матэрыяльныя рэчы, які там у тебе дом, якая у тебе машына, але вось як ты пражыў свой дзень. Гэта вельмі важна. То бок гішпанец у цэлым, яго немагчыма заставіць, прымусіць неяк працаваць больш, каб зарабіць больш, каб мець там большы дом і большую машыну, бо ён будзе разумець выдатна, што гэта прывядзе да больш высокага ўзроўню стрэсу, ён будзе пакутаваць за гэтай перапрацоўкі і навошта яму той дом. Вось так неяк. Ён разумее, што вельмі важна пражыць дзень так, каб гэта цябе не напружвала, каб ты не пакутаваў гэты дзень, а каб ты павышаў яго асалоду нейкую, атрымоўваў насалоду. Гэта вельмі важна. Ён калі працуе, ён абавязкова знойдзе там час выйсці на каву там ці на піва з калегамі, ці проста там кашэльку так адключыць там. Яму гэта дапаможа потым астатні працоўны дзень давесці да канца. Так неяк. Вы так моцна хваліце гэты стыль жыцця, але ці ёсць у ім нейкія все-таки адмоўныя рысы, мінусы? Мінусы. Гэта ж вельмі адносна. Калі, я так хвалю, бо я сам такі чалавек. Я гэта разумею цудоўна. Я вось калі сюды прыехаў, я зразумеў, што гэта мой лад жыцця. Я яго прыймаю і разумею. Прынамсі, тут у Каталоніі. Калі б я там быў недзе крыху больш на поўнач, магчыма, мяне б там нешта і падбіргала. Бо там гэта ўсё крыху там іншыя маштабы ўжо набірае. Тут я знаходжуся у тым асяроддзі, якое мне абсалютна камфортнае і гарманічнае. Таму, мне цяжка казаць пра мінусы, бо хтосьці кажа там, для кагосьці гэтых мінусаў вельмі шмат. Хтосьці кажа, вось яны марудныя. Для кагосьці гэта мінус, для мяне гэта не мінус, бо я разумею, што гэтая маруднасць – гэта мінімізацыя стрэса. Бо ты не прымушаеш сябе рабіць нешта хутка і шпарка, каб проста не зламаць свой унутраны камфорт. Так неяк. Але для кагосьці, хто прывык да таго, што ўсё павінна быць супер хутка, аўтаматычна, каб не было ніякіх там прамаруджванняў, гэта праблема. Але, гэта ж можа ўплываць на якасць таксама, напрыклад, сэрвісу ў краіне, калі хтосьці не спяшаецца, робіць сваю працу вельмі павольна, а для таго, хто замаўляе гэтую працу, гэта значнае спазненне і гэта стрэс. Слухайце, гэта ўплывае толькі калі ты знаходзішся на іншай хвалі. Гэта все пра гэта, так? Я толькі што там 20 хвілін таму, перад тым, як мы пачалі гэты выпуск рабіць, я прачытаў, там хтосьці скардзіцца, што тут вельмі дрэнная гукаізаляцыя ў кватэрах. Хтосьці з экспатаў, нейкія там амерыканцы пішуць у чат. Тут вельмі дрэнная гукаізаляцыя ў кватэрах. Вельмі добра чуваць, што робяць суседзі. Чаму они такія дурныя, яны не робяць добрую гукаізаляцыю? А справа ў тым, што гішпанцы не разумеюць, пра што праблема, бо для іх, калі ты там крыху чуеш, што робіць твой сусед, гэта не праблема. Бо ты ўспрымаеш гэта як праблему, толькі калі у цябе там нейкая адчувальнасць гэтай праблемы узвышаная у параўнанні з гэтымі людзьмі. Калі ты знаходзішся ў гэтым асяроддзі, для цябе гэта не праблема. Гэта самае з тым, што тебе робіць марудна, з тым, што хтосьці там кудысьці спазняецца. Калі ты проста ведаеш, што гэта ўсё вось так, то для тебе гэта не праблема, што яно вось так працуе. Там у жніўні месяцы уся краіна зачыняецца, усе ідуць у адпускі. Окей, для тебе гэта не праблема, калі ты ўсё жыццё так жывеш, ты ведаеш, што гэта будзе вось так. А калі ты прыехаў з іншага месца, дзе людзі, там, неважна, жнівень, там, ці снежань, як працавалі, так і працуюць, так, это катастрофа, бо месяц ніхто не працуе, там нельзя не расходить там до доктора, до адвоката, бо все з'ехалі там, хто на мора, хто ў горы.
Ну, вы сказали про один з фактараў як бы сонца, а ці не ёсць таксама такім фактарам, напрыклад, алкаголь. Ёсць піва, віно. У міжнаморскіх краінах яго, ў прынцыпе, шмат спажываецца. Людзі звычайна п'юць гэта на вячэру у абавязковым парадку. А гэта все ж такі хімічнае рэчыва, которое расслабляе. Натуральна, алкаголь мае негатыўнае наступства, мы мусім пра гэта сказаць, каб это не было так, што мы тут рэкламуем гэта. Але тым не менш, гэта ёсць культура таксама цэлая там у вашым рэгіёне. Ну, вы бачите, алкоголь, ён же вельмі, ну, па-першае, як гэта Міністэрства аховы здароўя папярэджвае. Алкоголь шкодны для вашего здароўя. Ён шкодны. Ён можа расслабляць, але можа і ўсё руйнаваць і забіваць. Усё залежыць ад таго, у якіх адносінах з алкаголем знаходзіцца вось канкрэтная там нацыя, народ, супольнасць і канкрэтны чалавек. У Міжземнамор'і, і у тым ліку у Гішпаніі, за тысячагоддзі існавання здесь алкагольнай, віннай, перш за ўсё, культуры выпрацавалася такая сістэма адносінаў з алкаголем, што ну, па спажыванні алкаголя гэта ну, топовая краіна, напэўна, бок па лічбах там спажывання алкаголя на душу насельніцтва гэта вельмі высокія лічбы, але тут практычна няма таго, што дактары завуць алкагалізмам. То бок няма цяжкіх залежнасцяў. Гэта абсалютна іншая культура спажывання алкаголя, чым, напрыклад, у паўночных краінах, дзе чалавек там з панядзелка па чацвер яму нельга катэгарычна, а потым прыходзіць вечар пятніцы, і яму трэба выпіць проста ўсё, што ён бачыць. І потым гэта ўсё пераходзіць там у суботу, у нядзелю. То бок гэта такія вельмі эпізадычныя спажыванне алкаголю ў вялікіх колькасцях. Гэта вельмі дрэнна, вельмі шкодна. Гэта вызывае цяжкія залежнасці. У Міжземнамор'і, у тым ліку ў Гішпаніі, тут культура абсалютна іншая. Тут усё як адбываецца. Агромністая большасць людзей кожны дзень, бадай што не цэлы дзень, мае нейкі там алкагольны напой у руцэ. Некую там маленькую шкляночку пива, ці віна, ці вермуту, ці некую там чарачку. Але мы не бачым тут п'яных, іх няма. Бо ты выпіваеш крышачку, просто каб крыху падрыхтаваць свой, ну, каб крыху зняць свой узровень настрою, і далей ты ідзеш нешта рабіць, працаваць, там рабіць нейкія справы. Там, потым, калі гэты напой, які ты выпіў там гадзіну таму, ён уже з крыві выйшаў, выпіваеш яшчэ одну шкляночку ці чарачку, і зноў ідзеш нешта рабіць. Это не то, што вось мы сели, зараз будзем піць, пакуль не вып'ем там усё, што бачым. Это абсалютна дыаметральна іншая культура. І таму, ну вось так атрымоўваецца, што тут ёсць гэты расслабуючы фактар алкаголя, і няма вось гэтых цяжкіх залежнасцяў і ўсяго таго, да чаго прыводзіць паўночная культура ўжывання алкаголя. Так не. То есть лекары або там не навукоўцы ці нейкія грамадскія кампаніі не адбываюцца, я так разумею, не раяць адмаўляцца ад алкаголя. Но все-таки калі чалавек п'е кожны дзень, гэта ёсць у нейкім сэнсе алкагольная залежнасць, таму што ён не можа без алкаголя пражыць. Ему патрэбны. Слухайте, я не доктор, тому я не хочу тут умешиваться в некие там медицинские термины, что такое алкоголизм, але в моем разумении алкоголизм – это захворвание, а захворвание – это то, что робить, ну, что стварае проблему. То бок, калі спажыванне алкаголя робіць з цябе некага там асацыяльнага чалавека, калі яно прыводзіць да таго, што ў цябе ёсць там праблемы ў сям'і, праблемы на працы, вось тады гэта захворванне. А пакуль ты спажываеш алкаголь кожны дзень, але праблемы як таковой няма, ты нармальна функцыянуеш, ты працуеш, ты сацыяльная адзінка, у тебе няма там праблемаў нейкіх у сям'і, ну я не лічу гэта захворваннем. Ну вы, напрыклад, жылі ў Чэхіі, гэта таксама краіна з вялікай піўной культурай, і шмат хто здзівіцца, але таксама з віннай культурай, таму што Маравія гэта рэгіён все-таки вінны, і Чэхі п'юць, мне падаецца, таксама як і віно, так і піва. Вот якая тады адрозненне вот все-таки гэта цэнтральная, там цэнтральна-ўсходняя Еўропа, можна па-рознаму назваць, Чэхія і Іспанія вот у кантэксце спажывання алкаголю? Ну, мне здаецца, што все ж таки чэхі п'юць крышачку больш, скажем так.
колькасна. І ўсё ж таки гэта вельмі так прывязана да нейкага аднаго моманту. Все ж таки у Чэхіі, мне здаецца, таксама ёсць вось гэтая тэма, што увечары потым мы будзем піць вельмі шмат піва. Ну, вы ж ведаеце, што там 5 куфляў, навошта шмат? Просто 5 куфляў. Да, 4 куфлі піва, гэта мы піва не пілі, гэта мы так просто сустрэліся. А калі 5 і больш, гэта ўжо мы пілі піва. Но я просто не магу сабе уявіць гішпанца, які б за один вечар выпіў бы там 2 ці 3 літры піва. Гэта немагчыма. Для яго гэта просто, ну, нейкі цэбр, просто бочка, ён гэтага не зможа выпіць. Ён будзе там піць некую там бутэлечку 0,33 ці 0,25. Ведаеце, тут вось калі моладзь ідзе піць піва, там увесь стол заставлены бутэлечкамі, але гэта бутэлечкі 0,25. Гэта немножко, ну, крышачку іншая колькасць. І гэта больш размеркавана паводле там розных гадзінаў, там, пачынаючы з раніцы і праз дзень да вечара. Не так, што вось адпрацавалі, цяпер будзем піць да ўпору. Дарэчы, вы сказалі, вось таксама і ў пасце пісалі, і сёння вы згадалі пра тое, што піва ў Гішпаніі п'юць больш, чым віна, пры тым, што як бы для нас, усходняй Еўропы, гэта вінная краіна, і Іспанія адна з 5 такіх галоўных топавых краін па вытворчасці віна. Чаму так сталася? Гэта некая змена, раней было інакш, ці што адбываецца? Што происходит? Мы не ведаем, нешта недзе пайшло не так. Па-першае, не топ-5, гэта номер 2. Апошнія гады Гішпанія гэта номер 2 ў свеце па выробе віна. Але вось апошнія десятгоддзі, я так разумею, што змена адбылася недзе там напрыканцы 20-го стагоддзя, у другой палове 20-го стагоддзя, скажем так. Гэта традыцыйна вінная краіна стала піць усё больш і больш піва. Гэта таксама залежыць ад рэгіёну, але ў цэлым, калі паглядзець там на мапу напояў Еўропы, то Гішпанія гэта адзіная краіна Міжземнамор'я, адзіная краіна поўдня глобальнага Еўропы, якая знаходзіцца у піўной частцы па спажыванню. Цяжка сказаць. Можа з-за таго, што вельмі горача, вельмі спякотна, і вось летам хочацца чагосьці такога халоднага і асвяжальнага выпіць. Тут справа ў тым, што віно зараз у Гішпаніі не ўспрымаецца большасцю людзей як сацыяльны напой. То бок яго п'юць, у прынцыпе, за нейкім там сур'ёзным прыёмам ежы, калі нейкі такі вялікі, асабліва святочны, напрыклад, абед ці вячэра, то так, бутэлька віна, гэта норма. Але вось калі людзі проста збіраюцца, калі сябры збіраюцца празмаўляць, паспілкавацца, то ўсё ж такі яны п'юць піва. Вось сацыяльны напой, то есть тое, што п'юць, каб проста празмаўляць, гэта не віно, гэта піва, вось гэтым праблема, напэўна. Вы таксама робіце вінныя туры, але гэта, так разумею, это больш замежнікі прыязджаюць, так, цікавяцца гэтым? Ну так, гэта больш для замежнікаў. Вось гэта вельмі дзіўна. У тых краінах, дзе няма свайго віна і выробніцтва віна, вінная культура вельмі часта яна больш прасунутая, чым у тых краінах, дзе віно ёсць. Вось у Міжземнамор'і з віна ніхто не робіць культа, яго проста п'юць і ўсё. Таму тут не важна, добрае яно ці дрэннае. Вось адзін мой знаёмы, ён так кажа мясцовы, што віно бывае 2 гатункаў, добрае і вельмі добрае. І яго немагчыма пераканаць, што віно можа каштаваць там больш за 3 еўра, напрыклад, бо для яго ўсё, што там больш за 3 еўра, гэта нейкая разводка. Віно каштуе там 2-3 еўра за бутэльку максімум. І ўсё. Ўсё астатняе гэта нейкія там махінацыі ўжо. Насамрэч, каб зрабіць добрае віно, яно трэба ўкласці вельмі шмат працы і ресурсаў, яно не можа быць такім танным, але вось чалавеку вельмі складана гэта давесці. Я чуў такую формулу, што віно не можа быць даражэйшым, чым 1 кілаграм вінаграда. Ці там 5, я не памятаю. Кілаграм вінаграда ў краме, так. Але праблема ў тым, што тым, хто вырошчвае гэты вінаград, плоціць абсалютна нейкія там неадэкватныя грошы. У нас тут вінаградары, якія вырошчваюць вінаград, яны атрымоўвалі там нядаўна яшчэ па 20 центаў за кілаграм вінаграда. Это дзіўная крышачку рэч. Так, бок
у Гішпаніі вінная культура, яна крыху так кульгае, але яна пачынае развівацца. Таму Ну, это фантастычная рэч, таму што нават у Беларусі, я недавно глядзеў статыстыку, мяняецца спажыванне алкаголя, менш спажываецца гарэлкі, таму што людзі, которые вот маладзейшае пакаленне ўваходзяць, яны ўжо не п'юць так алкаголь, ім не цікава гарэлка, скажем так. Ім больш цікавейшае віно, все-таки вырастае сярэдні клас у Беларусі таксама. Вся паўночная Европа, Фінляндыя і Данія і Швецыя, там таксама вінная культура. Закупаецца ў Аўстраліі, там прывозяць столькі, колькі, бадай, можа, сама Іспанія не робіць такой вытворчасці. Ну так, ну гэта ж як яно працуе. Дайце мне таго, чаго ў мяне няма. Вось, я думаю, што часткова Гішпанія перайшла на спажыванне піва менавіта так, каб быць, каб Еўропа, каб спажываць як еўрапейцы. Той алкаголь, які спажываюць еўрапейцы. Еўропа п'е піва, ну і нам, каб не адставаць, таксама трэба піць піва, бо мы ж таксама хочам быць еўрапейцамі, там, нейкімі прастунутымі, развітымі людзьмі, а не нейкім гэтым паўднёвым там адсталым рэгіёнам. Так, нет. Ну, потым яшчэ насамрэч тут гэта маркетинг. Калі Гішпанія стала адной з краінаў еўразвязу, сюды прыйшлі вось гэтыя вялікія піўныя карпорацыі, все гэтыя транснацыянальныя групы піўныя, і яны скупілі мясцовыя заводы піўныя, і яны вельмі шмат грошай улажылі ў рэкламу піва. І вялікая частка моладзі, яна на гэта павялася, і вось таму адбыўся такі генерацыйны разрыв, што вось маладыя людзі, яны ўсё больш і больш з кожнай генерацыі ўсё больш і больш пілі піва, а не віна. Вы казалі пра тое, што жнівень – это месяц, калі іспанцы ідуць адпачынак. А як яны праводзяць адпачынак, у прынцыпе? У Беларусі, яшчэ я памятаю, вельмі часта ў маім дзяцінстве, калі там бацькі ці суседзі бралі сваякі адпачынак, то яны пераважна яго праводзілі ў вёсцы, працуючы там у лесе, збіраючы грыбы ці ягады, ну, скажам, ці робячы закаткі нейкія там на зіму. І па вялікім рахунку гэты адпачынак праходзіў зноў жа на працы. Ну, я скажу так, тут гэта таксама праходзіць вельмі часта ў вёсцы, можна нават сказаць на дачы, але, канешне, не працуючы, бо дачы тут таксама вельмі любяць, сядзібы гэтыя, гэта можа быць і ў вёсцы, таксама ў бабулі, ў дзядулі, але ты, канешне, не едзеш туды працаваць, ты едзеш туды проста, каб выехаць з гораду, каб не бачыць усе гэтыя натоўпы людзей навакол. Хтосьці едзе на мора, хтосьці едзе ў горы, хтосьці падарожнічае. Вельмі шмат маіх знаёмых мясцовых, яны абавязкова кожны год у жніўні едуць кудысьці там у нейкае там далёкае экзатычнае месца, там ездзяць па розных краінах света. Тут уже у каго якія інтарэсы. Пры гэтым, зноў жа, кажучы пра багацце, мне падаецца, што ў Гішпаніі сярэдні заробак ён не перавышае 1500 евро. І гэта не так шмат для краіны, которую мы лічым заможнай. Гэта не так шмат, але адпачынак гэта вельмі важна. Гэта, бадай, што найважнейшае, што на што ты можаш патраціць грошы. Вот тут такія адносіны. Адпачынак, выхадны дзень, абед. Гэта не роскаш, гэта неабходнасць. Гэта так успрымаецца. Гэта не раскоша, а менавіта базавая неабходнасць. Ты можаш зэканоміць там на кватэры, у якой ты жывеш, але ты абавязкова там сходзіш у нейкі там рэстаранчык на абед. Ты не будзеш там есці на працоўным месцы нейкі бутерброд, які ты прынёс з сабой. Ты сходзіш у нейкі рэстаранчык і там з'еш нармальны паўнацэнны абед. І таксама ты абавязкова паедзеш у добры адпачынак, таму што гэта вельмі важна. Гэта тое, што стварае табе вось гэты жыццёвы камфорт, з якога ты потым будзеш не хварэць і доўга жыць. Кажучы пра адрозненні паміж рэгіёнамі, бо вы пра то згадалі, што ў Кастылі ці ў краіне баскаў можа быць інакш, чым, напрыклад, у Каталоніі, але вы абралі Каталонію. На вашу думку, чым гэты рэгіён лепшы або цікавейшы, больш прыемны за іншае, ну, бо вы прагаласавалі, кажуць, нагамі туды? Ну, для мяне, па-першае, гэта такі здаровы кампраміс паміж крайнім такім поўднем Еўропы і традыцыйнай Еўропай. Бо Каталонія – гэта міжземнамор'е, але гэта такое паўночнае міжземнамор'е. Каталонцаў тут часта называюць такімі гішпанскімі немцамі. Яны
і міжземнаморскія, і традыцыйна еўрапейскія адначасова. Яны вельмі практычныя, яны вельмі такія прагматычныя, больш працавітыя ў параўнанні з поўднем. Так, тут таксама ёсць гэтыя нюансы. Гэта вось адна справа. Іншая справа, мне вельмі падабаюцца каталонцы, бо я бачу тут паралелі са сваім паходжаннем, з беларусамі. Каталонцы – гэта малая нацыя. Гэта малая нацыя, якая знаходзіцца ў такім шчыльным кантакце з вялікім братам, з Гішпаніяй. І мне вось вельмі цікава назіраць за тым, як гэта ўсё адбываецца, як гэта ўсё развіваецца, як тут бароняць мову, як бароняць сваю ідэнтычнасць, культуру з гэтым шматвекавым супрацьстаянні з вялікім суседам. Для мяне гэта проста вельмі такая блізкая сітуацыя. Я сябе недзе там атаясамліваю з каталонцамі, таму што я таксама прадстаўнік вось такой малой нацыі, якая мае вялікага брата побач. А вот зараз будзе шпілька у бок Каталоніі, таму што я не так давно гаварыў з адным гішпанцам, ён, дарэчы, сам каталонец, але ён сказаў такую непрыемную рэч пра іх, што калі вы паедзеце, напрыклад, на поўдзень у Андалусію, то вам у кожным рэстаране паставяць абсалютна бясплатна процьму там тапасаў, так, нейкіх прысмакаў, каб вы проста частаваліся перад тым, як замаўляеце асноўную ежу, а можа і не замовіце, можа такі піва выпіце. Але калі вы паедзеце на поўнач, пачынаючы ад Каталоніі, ўжо не кажучы пра краіну баскаў, вы там нічога не атрымаеце. Ну, вось гэта вельмі добра высвятляе, чаму эканоміка Каталоніі і краіны баскаў настолькі лепш сябе адчувае, чым эканоміка гішпанскага поўдня. Бо так, тут людзі больш практычныя, больш прагматычныя, яны разумеюць, што халявы быць не павінна. Ніхто нікому не павінен штосьці там даваць задарма. Таму тут і усе эканамічныя паказнікі, яны для Іспаніі топавыя. Так, насамрэч, калісьці мне казалі, што калісьці тут былі нейкія тапас ад рэстарана, але зараз іх уже няма. Дарэчы, кажучы далей пра ежу, што сёння самае смачнае, што менавіта з прысмакаў ядуць гішпанцы, каталонцы? Пра алкаголь мы разабраліся ўжо. Слухайце, тут справа нават не ў тым, не ў канкрэтным рэцэпце, ці не ў канкрэтнай страве, не ў канкрэтных інгрэдыентах. Справа ў іншым. Вось гэта таксама адзін фактар, які вельмі важны для здароўя, для даўгалецця. Вельмі добрая якасць прадуктаў. Таму нават калі гэта прадукты нейкія тэарэтычна не самыя каштоўныя, не самыя там карытныя, калі гэта банальна там бульба і свініна, але гэта ўсё свежае. Вот гэта вельмі важна. Параўнанні там з я шмат працую, напрыклад, з амерыканцамі, і яны кажуць, што у вас тут нашмат менш таго, што называецца processed food, то бок перапрацаваныя прадукты, якія там з кансервантамі, якія не свежыя. Тут вельмі шмат менавіта свежай ежы, свежых прадуктаў, сезонных. Ежа вельмі змяняецца ў залежнасці ад сезону. Бо мы ў жніўні едзім адно, у кастрычніку іншае, а ў снежні абсалютна нешта трэцяе яшчэ. Ніхто не хоча там, каб увесь год на стале былі абсалютна тыя самыя прадукты. Свежыя, сезонная, не перапрацаваная. Вось гэта вельмі важна. Якасць прадукта. А што вы з ім зробіце, як вы яго прыгатуеце, гэта ўжо насамрэч справа густу. Вось працягваючы ўсё-такі пра нейкія таксама не да канца пазітыўныя рэчы пра Гішпанію, я чытаючы прэсу і, прынцыпе, езджучы ў Іспанію, я заўважаю, што ёсць такія рэгіёны, дзе ўсё менш і менш людзей застаецца. Кідаюць хаты, яны пустуюць, людзі пераязджаюць у вялікія гарады, найперш гаворыцца там пра Барселону або пра Мадрыд. І ў кантэксце змены клімату вельмі часта гаворыцца пра Гішпанію, патлумачыце, гэта праўда, што проста невыносна робіцца жыць у некаторых, напэўна, тычыцца больш поўдня, канешне, ёсць на мапах такіх розных цікавых, которых поўна ў сацыяльных сетках, як бы рэгіёны, дзе ўвогуле ўжо людзі не жывуць. Калісьці яны там жылі, пакідаюць цэлыя мястэчкі, застаюцца. Ці так гэта? Так, напэўна. Гэта абсалютна натуральныя працэсы, гэта урбанізацыя, людзі ўсё больш і больш едуць да вялікіх гарадоў, бо там больш магчымасцяў, там больш працы, там больш розных, больш чым сябе заняць. Абсалютна
агульнаміровыя працэсы, мне здаецца. Тут няма нічога унікальнага. Наконт клімату таксама, так, это наконт клімату ўвогуле ў Гішпаніі ўсё вельмі цікава і сумна, таму што я вось чытаў нейкія артыкулы аналітычныя. Адбываецца што? На нас пакрысе насоўваецца Сахара. То есть вось гэты пустэльны пояс, які зараз праходзіць там, дзе ў Афрыцы Сахара, ён паступова змяшчаецца на поўнач. І вось у Гішпаніі за апошніх 10 гадоў у 10 разоў звялічылася колькасць тэрыторыі, якая, тэхнічна пустыня, пустэльня. Там нічога няма, там вельмі суха і жарка. І гэтая тэндэнцыя, яна будзе адбывацца і далей, і таму клімат Гішпаніі, ён такой у перспектыве некалькіх пакаленняў, ён будзе прыбліжацца да таго, што мы зараз маем у Марокко, напрыклад. У Марокко, у Егіпце, так неяк. Это не вельмі аптымістычныя ўсё прагнозы. Мы еще не говорили сегодня про политику и про политикаў, потому что есть рэчы, которые вельмі часто раздражняюць у Гішпаніі іншых грамадзян іншых краін. Адна з таких рэчаў, вельмі шмат не бачу на Ютубе, про Акупада, здаецца, так гаворыць, што як это магчыма, краіна ў еўразвязе, 21 стагоддзя, там можна прыйсці з вуліцы, заняць нейкі дом або кватэру і жыць там, і ніхто нічога не зробіць. Нават згадваецца там нейкі палітык левага крыла, который нібыта лабіраваў гэты закон, і пазней яго кватэру захапілі, і ён быў вымушаны есці піцу і жыць у аўтамабілі сваім. Так, гэта... вы ў гэтым сэнсе палітыку маеце на ўвазе, окей. Розныя дзіўныя рэчы. Там яны, здаецца, там, памятаеш, гадоў 15 таму, яны, здаецца, малпу прызналі там за чалавека. Вельмі шмат гаварылася ў Еўропе пра гэта, што абсалютна дзіўнае пад абарону ўзялі, менавіта як нейкі там... Я мушу дакладна это удакладніць, яшчэ праверыць, але гаворка ідзе пра нейкія, скажем так, неадэкватныя законы, правілы, якія прымаюцца для цэлага грамадства. Слухайте, я насамрэч не разумею, про якія неадэкватныя законы і правілы ідзе размова. Па-першае, тут все ж таки дэмакратыя, усе законы і правілы, якія ёсць, іх прымае урад, які дэмакратычна абраны, таму, не ведаю, што в гэтым неадэкватнага. Тут просто, магчыма, людзі нейкія рэчы, яны крыху па-іншаму успрымаюць. Праблема Акупас, ведаеце, гэта праблема, праблема людзей, якія займаюць жыллё нелегальна. Яна крыху перабольшана насамрэч. Гэта праблема, яна статыстычна, яна датычыцца там, я вось бачу зараз статыстыку, гэта праблема 0,001% усяго жылля ў Гішпаніі. Пакуль это не ваша кватэра або не ваш дом, а калі ваша, то это ўжо іншая сітуацыя. Так, але вельмі цяжка бачыць у гэтым некую сур'ёзную глобальную праблему, бо яна настолькі статыстычна незначная. І ў большасці гэтая праблема тычыцца жылля, якое не з'яўляецца уласнасцю прыватных грамадзянаў, а з'яўляецца уласнасцю нейкіх там банкаў, напрыклад. Тут вельмі шмат засталося кватэраў, якія пабудавалі да крызіса 2012-13 гадоў. Імі валодаюць банкі, яны стаяць пустыя, што з імі рабіць ніхто не ведае. Яны часта гэта нават такія напалову дабудаваныя кватэры, і ўсіх вельмі часта захопваюць гэтыя людзі, Акупас, так? Бо яны ведаюць, што калі гэта будзе, напрыклад, сям'я з дзіцем, і з малым дзіцем абсалютна, а ў той кватэры ніхто да іх не жыў, то каб іх адтуль выгнаць, трэба будзе некалькі гадоў. Суд будзе вельмі доўга думаць. Праблема, скажем так, не столькі ў нейкіх там дзіўных законах, праблема хутчэй у тым, што тут вельмі марудная судовая сістэма. Вось гэта праблема. Гэта нават я прызнаю, што гэта праблема, бо любы суд будзе цягнуцца гадамі. Самы нязначны. Крый Божа, каб там з кімсьці трэба было судзіцца ў Гішпаніі, бо гэта ўсё будзе там на 3, 4, 5 гадоў зацягнуць. Тут недастаткова суддзяў, вельмі цяжкая судовая бюракратыя, і вось гэта праблема. Закон ёсць, што так, чалавек, які ўсяліўся там у твоё жыллё, яго трэба выкінуць, але
трэба, каб суд прыняў такое рашэнне, а для гэтага трэба 2 гады, напрыклад, ці 3 гады. І вось гэта 3 гады гэта праблема. Все мы разумеем. Еще хотел спытацца вас про мігрантаў. Найперш, конечно, про тых, якіх называюць нелегальнымі або нерэгулярнымі, ну тыя, которые без права, без візы уезжаюць этой краіны. Про Гішпанію часто гаворыцца ў тым кантэксце. Зноў жа, я маю знаёмых, которые гавораць, што ну, гэта ёсць у пэўным сэнсе праблема, таму што насельніцтва гарадоў мяняецца, прыязджаюць людзі з іншых краін. Вельмі шмат, напрыклад, у Барселоне, нібыта з Лацінскай Амерыкі. І гэта вельмі часта людзі прыязджаюць, зноў жа, нелегальна або працуюць нелегальна. І гэта спараджае розныя паталагічныя сітуацыі. Ці гэта перабольшванне проста чалавека, который памятае, там, не ведаю, там 70-е гады, калі нікога не было? Ці рэальная праблема, якая можа мець уплыў на будучыню краіны? Я б сказаў так, это не то, што праблема, гэта рэальная сітуацыя. Гэта не перабольшванне, бо сапраўды вось у Барселоне зараз, здаецца, 25% резидентов Барселоны яны не нарадзіліся ў Гішпаніі. Это вельмі вялікі адсотак імігрантаў, і гэта адносна новая з'ява. Яна пачалася там недзе ў 90-е гады, 30 гадоў таму. Да гэтага тут абсолютно ніякіх імігрантаў не было. Гішпанія была бедная краіна, і гішпанцы з'язджалі, а не сюды хтосьці ехаў. Таму так, гэта адносна новая рэч, гэта вялікія лічбы. Але справа ў тым, што, ну, што рабіць? У нас няма каму працаваць у сельскай гаспадарцы. Самі гішпанцы не хочуць там ісці на фермы і рабіць цяжкую працу за адносна невялікія грошы. Хтосьці гэта павінен рабіць. Самі гішпанцы не хочуць працаваць там на будоўлях, яны не хочуць працаваць афіцыантамі. Гэта вельмі цяжкая праца, дарэчы. Вялікі турызм, вельмі шмат турыстаў, вельмі шмат кафе, бараў, рэстаранаў. І вось хтосьці павінен там, бадай што 12 гадзінаў на дзень бегаць з гэтымі талеркамі і бакаламі за мінімальную зарплату. Хто гэта будзе рабіць? Самі гішпанцы гэтага рабіць не хочуць. Яны не любяць працаваць так, каб гэта было сапраўды цяжка. Ну вось прыязджаюць імігранты гэта робяць. Але яны, гішпанцы, грамадзяне Гішпаніі, яны бачаць праблему ў гэтай міграцыі? Ну, бо не сакрэт, што зараз, калі ідуць выбары ў розных краінах, вельмі часта перамагаюць сілы, которые абяцаюць або там зменшыць эту міграцыю, або цалкам спыніць яе. Ну, каб гэта вось карціна вярнулася до таго, што яны памятаюць з дзяцінства, калі вы самі кажаце, там, пры Франка, напрыклад, не было ніякай міграцыі ў Гішпанію. Я скажу так, я калі вырашыў застацца ў Гішпаніі жыць, я ў тым ліку улічваў той фактор, што гэта найменш ксенафобная краіна Еўропы фактычна. То бок вельмі мала хто у параўнанні з іншымі краінамі Еўропы бачыць у іміграцыі праблем. У параўнанні з... Канешне, гэта ўсё змяняецца. Тут таксама на апошніх выбарах ультраправыя пачынаюць набіраць даволі шмат галасоў, але пакуль што у параўнанні з астатняй Еўропай, паўторюся, гэта, напэўна, мінімальны адсотак пакуль што. Што будзе потым, не ведаю. Мы 45 хвілін размаўляем, зараз трэба заканчваць, а вы нічога амаль што кепскага не сказалі пра Гішпанію, апрача судоў, которые цянуцца доўга, я не згадаю, што яшчэ. Ну, магчыма, змена клімату, але не залежыць ад палітыкаў. Некаторыя лічаць, што залежыць. Скажыце, што вас бесіць у Гішпаніі? Ну, вось апошнія некалькі гадоў бесіць дарагое жыллё. Вельмі высокі кошт на аренду кватэры. Прабачце, вы гаворыце пра Барселону ці пра ўсю Гішпанію? У Барселоне гэта, напэўна, так больш востра адчуваецца, але ў прынцыпе гэта ўжо нацыянальная праблема нумар 1, напэўна. Гэта таксама вынік таго, што улады не будавалі жыллё самі і стваралі перашкоды для будавання яго прыватнікам. І таму вось так атрымліваецца, што людзі прыязджаюць, як мы ўжо размаўлялі, там і імігранты, і экспаты розныя, там і бежанцы, і вось людзей усё больш і больш, а кватэраў і дамоў новых няма. І вось кошт расце, гэта пачынае становіцца праблемай. Гэта ўжо праблема нумар 1 на нацыянальным узроўні.
Што яшчэ? Слухайте, ну заўсёды можна знайсці штосьці, чым ты недовольны. Але я такі чалавек, я жыву там, дзе мне добра. І калі б мяне тут сур'ёзна нешта непакоіла, я б жыў не тут, а яшчэ дзесьці. Тады завяршаючы, скажыце, ці магчыма гэты рэцэпт міжнаморскага шчасця, маньяны кажуць, перанесці на ўмовы, напрыклад, Беларусі? Ну, цалкам, напэўна, не. Гэта ўсё ж такі... Ну, глядзіце, алкаголь ёсць, бульба ёсць, як вы кажаце, там сэндвічы з гэтых бакадзеец таксама можна рабіць, хлеб у нас ёсць. Сонца, ну, не так шмат, але ёсць. Ну. Цяжка зрабіць сябе іншага чалавека. Цяжка зрабіць сябе таго, кім ты не з'яўляешся. Мне для гэтага нічога не трэба было рабіць, бо я калі прыехаў у Іспанію, я чуў, што гэта маё месца. Вось я такі, як яны, ментальна, абсалютна. Мяне тут практычна нічога не бесіць. Вельмі шмат, напэўна, большасць беларусаў, якія прыязджаюць у Іспанію, там і ў Барселону, і іншыя гарады, яны незадаволены вельмі шмат чым. І тым, што ўсё марудна, і тым, што ўсё брудна, і тым, што непарадачак, і тым, што, ну, карацей, бадай, што ўсім, акрамя сонейка на небе. Вось, таму, ну, тут усе мы розныя. Гэта нормально, гэта натуральна. Ну, і самае-самае апошняе, все-таки вы гід водзіце турыстаў. Вот ім рэальна падабаецца гэта краіна? Ці ім проста падабаецца як турысту там пабачыць штосьці, вярнуцца ў сваю? Вот вы заўважаеце, што ёсць з новапрыбылымі людзьмі хімія з добрых краін, з багатых краін? Слухайте, ну, калі б не падабалася, то Іспанія, напэўна, не была там другой ці трэцяй краінай у свеце по турызму. У цэлым так, гэта просто сусвет у сэнсе турызму. Тут вельмі шмат усяго, тут вельмі шмат і архітэктуры, і гісторыі, і прыроды цудоўнай, вось, і гастранаміі. Таму у турыстычным сэнсе гэта просто ідэальная краіна, просто велізарны турыстычны патэнцыял. Вось. А ці падабаецца ў сэнсе, каб тут застацца, ну гэта ўжо абсолютна іншая справа. Мы ўсе ведаем, што не трэба блытаць турызм з эміграцыяй. Ну не трэба, каб все аставаліся таксама. Не, таксама не. Гэта быў мой сённяшні госць Павел Кірылёнак. Беларус па нараджэнні, чэх па пашпарту, каталонец па светаўспрыманні, па поглядах, калі нічого не памыліўся. Мы сёння гаварылі пра рэцэпт міжнаморскага шчасця па ўзоры Іспаніі. Гэта быў падкаст «Куды коціцца свет». А для вас працаваў праз я, Дмітрый Гурневіч. Стаўце лайкі пад гэтым відэа, каментуйце. Магчыма, вас штосьці бесіць у тым, што сказаў Павел. Магчыма, ён сказаў неправду пра Іспанію. Калі у вас ёсць іншае ўражанне або іншы досвед пра гэту краіну, пішыце, які ваш рэцэпт шчасця, беларускага шчасця таксама. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся со свободой. Куды коціцца свет?